браты і сёстры. Сёння ў 2024 годзе мы сустракаем Новы год. Гэты час не проста момант радасці, але і нагода задумацца пра тое, як далей крочыць па шляху свабоды. Мы нашчадкі тых, хто змагаўся за сваю зямлю, за права жыць, а не выжываць, за праўду, якая заўсёды мацнейшая за хлусню. Наша барацьба не скончылася, і, як ніколі, важна памятаць, што ад кожнага з нас залежыць будучыня нашай краіны. Кожны год, кожны дзень – гэта новы крок да нашай мэты. Тыя, хто спрабуюць уціснуць наш дух у кайданы, баяцца нас, бо ведаюць. Воля беларуса жыве глыбока ў сэрцы, яе не заглушыць ні гвалтам, ні страхам. Таму не апускайце рук, браты мае. Як і раней, наша зброя – гэта адзінства, салідарнасць і вера ў праўду. Мы павінны падтрымліваць адзін аднаго, каб ніхто не адчуваў сябе адзінокім у гэтай барацьбе. Памятайце, наш край стаіць на моцных каранях. Яго поле паліта потам і крывёю нашых продкаў, і ніякі тыран не мае права забраць у нас тое, што належыць нам. Як калісьці я пісаў у мужыцкай праўдзе, наша зямля – гэта наша жыццё. І толькі мы, яе сыны і дочкі, маем права вырашаць, як на ёй жыць. Няхай у гэтым новым годзе нашы змаганні наблізяць нас да мэты. Няхай кожны ваш учынак, кожнае слова стануць крокам да свабоднай і шчаслівай Беларусі. Трымайцеся разам, падтрымлівайце тых, хто змагаецца поруч з вамі, і памятайце, што ўсе нашы высілкі недарэмныя. У адзінстве наша сіла, у праўдзе наша зброя. Няхай гэты год прынясе вам моц, здароўе і адвагу. Няхай кожны беларус у кожным кутку света адчуе сябе часткай вялікай сям'і, што змагаецца за родную зямлю. І памятайце, браты мае, свабоду не атрымваюць, яе трэба здабываць. З Новым годам вас, браты! Няхай жыве Беларусь, няхай квітнее наша зямля і наш народ. Ваш Кастусь Каліноўскі.